пачатак гэтай гісторыі з Дзевы Марыі, ён вельмі сакральны. Ну, так, І гэта павінна быць маральна чыстая гісторыя. Яна вось была адданая сталаму чалавеку. Карацей, мне гэта не падабаецца сітуацыя. Ну, конечно. З маральнага боку гэта маральна, а па тых часах было нормально. Што ж ты, святы дух, апладніў одну, а не дзвюх. Ты отец, як тебе называть? Ці сын? Можна отец Саша. Отец Саша. На днях паглядзеў у Вікіпедыі і дазнаўся, што святая Марыя, Дзева Марыя, зацяжарыла ў 14 гадоў, радзіла нават у 14 гадоў, там так напісана. Так я падумаў, што гэта не па-хрысціянскі, не па-праваслаўнаму. Так, окей, а на што спасылалася Вікіпедыя? Не ведаю, я таксама яшчэ раней гугліў, там ад 14 до 16 нешта такая разбежка была. Ну, справа тым, што ў Евангеліі няма ўзросту, у якім Дзева Марыя нарадзіла Хрыста, і дакладны яе ўзрост мы не ведаем. Уся гэта разбежка па ўзросту, гэта такое ўжо больш народная творчасць, апокрыфы і ўсё такое. Тэарэтычна так, гэта магло быць у 14 год, гэта магло быць у 17 год, гэта магло быць і ў 20 год. Не, так як было насамрэч, як правильно думаць? Не ведаеш? Ніхто не ведае. Слухай, Дзева Марыя, выяву Дзевы Марыі делаюць ужо дарослай робяць. Калі бачыш, там з ягнём яна, так, вот яна Ісуса трымае, так, даволі сталая ўжо жанчына, так? Где тут 14 годов? Не 16, не 18. Ага. Ты давно по улице ходил? Какого года рождения? 2012-го. Какого? 12-го. Да капец вообще. А в каком классе вы учитесь? Перехожу в 7-й. А вось дзяўчынка, якой 14, 16, 18, ты добра умееш адну ад другой лічыць? Калі гэта было 2000 гадоў назад, напэўна, яны такія былі 14-гадовыя. Дарэчы, я паразмаўляў з чатам GPT, вось да нашай сустрэчы, і я даведаюся, што ў некаторых краінах Еўропы, напрыклад, у Германіі, там, канешне, з рознымі акалічнасцямі, але норм ражаць таксама ў 14. Гэта па-праваслаўнаму ражаць у 14? Я думаю, што па-праваслаўнаму ражаць тады, калі гэта норм у грамадстве. Мама мія, Дзева Марыя, у 14 год принесла приплод. Так вось, як Святы Дух апладніў без дазволу? З дазволам. З дазволам каго? Тут важна разумець, што ў класічных 4 Евангеліях гэта вялікі прабел. Там увогуле нічога няма. Там вось мы бачым гісторыю пра нараджэнне Божай маці і гісторыю пра дазвол на тое, каб стаць маці. І вось калі мы чытаем пра Евангелие ад апостола Якова, то там вось гэты прабел, ён трошачку вось напаўняецца падзеямі. І там мы бачым, што калі маленькай дзяўчынкі Марыі было 3-4 гады, яе бацькі былі ўжо сталага веку, і яны аддалі яе вось у сацыяльную установу таго часу на выхаванне ў храм, вось у Іерусалімскі храм. І яна там проста расла. І там таксама прапісана, што яна расла да ўзросту свайго паўналецця. То бок, вось калі зараз, напрыклад, у нас ёсць дзіцячыя дамы, і падабаецца нам гэта ці не, але вось прыкладна там у 18 год, ці пасля 11 класу мы кажам дзецям, што прабачце, вось дзверы там. І яны далей выходзяць вось у вялікі свет. І там, я так разумею, адбылося прыкладна тое самае. Калі яна дасягнула паўналецця, якое тады было нармальным вось у тым грамадстве, ёй сказалі, ўсё, вось ты зараз ужо дарослая. І наколькі я разумею, так, бракі ў 14 гадоў яны адбываліся, але ўсё ж такі гэта было выключэнне. І гэта таксама было не вельмі нармальна. Але вось яна адна дзяўчына, яе бацькі ўжо даўно памерлі, і вось ёй знайшлі такое выйсце. Яе аддалі замуж за чалавека сталага ўзросту, і як ўсё ж такі гэта важны момант для хрысціянства, для хрысціянскай веры, што паколькі ў яе не было бацькоў, і ўсе разумелі, што яна яшчэ маленькая, што ўсё ж такі яна дзяўчына, гэты чалавек, фармальна ўзяўшы яе замуж, фармальна з ёй заручыўшыся, не жыў з ёй вось як муж з жонкай. А калі жыў ужо? Пасля якога ўзросту? Усё ж такі, калі мы кажам пра такое агульнацаркоўнае меркаванне, то не жыў. Але ўсё ж такі мы людзі дарослыя,
І давай спынімся на тым, што мы не лезем у асабістае жыццё Дзевы Марыі. дарослых людзей. Не толькі Дзевы Марыі, а ўвогуле ўсіх дарослых людзей. На гэтым прабел ён больш-менш закрываецца, потым зноў мы не ведаем, колькі часу прайшло, і вось зноў такая гісторыя ўжо з Евангелія, дзе Дзева Марыя сядзела, штосьці рабіла, займалася сваімі там дзіцячымі ці ўсё ж такі падлеткавымі ці дарослымі, мы не ведаем справамі. І вось да яе прыйшоў пасланнік Господа, анёл, і кажа: а ці згодна ты быць маці, ці не згодна ты быць маці Ісуса Хрыста? А яна кажа: ну, згодна. І вось Што прям так і сказаў Ісуса Хрыста, уже ідзе даў ёй падумаць, як назваць дзіцёнка. Ну, Ісуса Хрыста ён не сказаў, ён сказаў, што вось каб праз цябе нарадзіўся сын Божы. Яна сказала: сын так, Божий, конечно, прямо да. так сказала. Да. Будзе сын Божий. А яна не запытала, хто ты такі, ці ёсць у цябе некае пасведчанне, ну, можа, гэта быў некі, ну, махляр. Тут важна разумець, што евангельскі тэкст, гэта ж тэкст, ён у нейкім сэнсе, гэта тэкст эпічны. Яго сэнс не перадаць даслоўна, што як было і вось хто якія словы казаў, а перадаць некую ідэю. То бы гэта як пратакол. Прыйшоў такі-то, сказаў такое-то. Біблія гэта не пратакол. Біблія, наадварот, гэта гісторыя пра міф. Галоўна думка менавіта гэтага сюжэта, што гэта было зроблена па згодзе. Па згодзе. Конечно. З маральнага боку гэта маральна, а па тых часах было нармальна. Што ж ты, святы дух, апладніў адну, а не дзвюх. Ну, калі ангел раптам узнік, ніадкуль ні ў дзверы не ўвайшоў, просто ён узнік і сказаў: я прынёс семя Божье, да, ці як? Ён же не сваё семя даў, ён же Божае даў семя. Ну, ўсё ж такі гісторыя, яна гэта пытанне вельмі далікатна абыходзіць. Ну, правильно разумею, калі Ісус гэта сын Божы, то бок семя ад яго. Ну, яшчэ раз, гісторыя, там сем'і не яна было? далікатна вось кажа, што гэта справа людзей, якія далі згоду, і мы туды не лезем. Але я разумею твоё пытанне, калі да цябе прыйдзе анёл і што-небудзь такое скажа, ты... Анёліха. Супер, анёліха. Окей, ты хутчэй за ўсё скажаш: ух ты ж, Я вызваў паліцыю. Разумею, да, я, пэўна, зраблю тое самае, да. Ну, мы ж не верым у такое дзіва. А ты ведаеш, што зараз ты прывёў, ну, зараз я напалову жартую, гэта вельмі важна, але ўсё ж такі, ты прывёў адзін з доказаў існавання Бога. Напрыклад, заўтра над намі над усімі з'явіцца некая істота ў небе і скажа: людзі, я ваш Бог, верце ў мяне. Вось што ты зробіш? Буду здымаць, я беру мабільнічак, здымаю, YouTube кідаю, і потым кажу: ці вы бачылі гэта, што і я? Не, усе гэта бачылі, усе гэта такая істота, якую бачаць усе людзі, усе навіны, ўсё тэлебачанне, увесь інтэрнэт, усе разумеюць. Ну, это капец, все, чалавецтву. Пачакай, пакуль што ён нічога не зрабіў. Ён проста з'явіўся такі моцны і кажа: ён зрабіў і кажа: я Бог. Ты яму паверыш, што ён Бог ці не? Ну, як ён Бог? А ваши дакументы? Вось, правільнае пытанне. І ўсе нармальныя людзі, яны запытаюцца: а дзе вашы дакументы, што вы Бог? І вось гэта істота скажуць: ну, окей, так, хопа зробіць. І ў той самы момант усе дыктатары зніклі, у тым ліку і Пуцін, і Лукашенко, і ўсе астатнія дыктатары, хопа, іх няма. І тады я поверу, Бог. Ты поверишь, что это Вот теперь я поверю, Бог. Не зря люди молились. Мама мія, Дева Марія, у 14 год принесла приплод. А ты ведаеш, што калі табе даць, напрыклад, аўтамат і закінуць тебе на як тебе сказать, на востраў ці на Амазонку, там, дзе жывуць вельмі прыгожыя, але ж усё ж такі такія дзікія людзі, да, то з дапамогай гэтага аўтамата ты таксама можаш знішчыць усіх дыктатараў, і яны будуць і стаць для іх Богам. Але ж мы разумеем, што ты не Бог. Я пра тое, што ўсё ж такі існуе некая вобласць адносін, дзе ніякіх доказаў не існуе. Ну, это вера. Так, я веру Андрэю Павуку, што Андрэй Павук клёвы чувак, просто таму, што я ў гэта веру. Я думаю, што табе думка зразумелая, што калі, напрыклад, да мяне прыйдзе анёл, як бы я не перастрахоўваўся ад гэтага, што б я не рабіў, усё роўна будзе вось некая прастора, дзе застанецца вось апошняе слова за маёй верай. За таму давяраю я гэтаму анёлу ці анёліхі ці не. Я думаю, што там было штосьці тое самае. Ну, 14 гадоў, ну як-то так, ну. Ну, я лічу, што за мужика некага аддалі. Слухай, ну зараз 18 гадоў. Што там у іх такое было? Што... Ну, гэта ж не прыклад для нашых дзяцей, да? Да ніхто не ставіць гэта ў прыклад. Ну,
И что это такое робится у вас там, ну, у той Библии, у том Ветхом Завете, что это такое? Это Тем новый больше- заповед. А, Новый заповед. Новый заповед. А у Ветхом Завете, когда Адам с Евой народились, ну, сотворил Бог Адама и Еву, так, а потом у них з'явилися дети, потом ж людей не было, як яны далі размножаліся. Ну, вось гэта гісторыя міфаў. Мы вярнуліся да той кропкі, пра якую размаўлялі. Я пра тое, што ўсё ж такі у большую ступені ветхі запавет, у яго ёсць некалькі задач. Гэта адначасова і эпічная гісторыя яўрэйскага народу. То бок яўрэйскі народ, ён самы круты, самы клёвы, і ўсе маленькія яўрэі, якія чытаюць гэтыя кнігі, павінны ведаць, адкуль яны пайшлі і як яны пайшлі. І гэта такая эпічная гісторыя стварэння сусвету Ідэалогіі. на ўзроўні міфаў, я бы сказаў. Тут уже пытанне веры, і гэта ўжо пытанне да мяне як да хрысціяніна, гэта ўсё ж такі голас Бога праз чалавечую гісторыю, які там ёсць праз падзеі людзей, праз тэксты, якія пісалі аўтары, праз іх чалавечае ўспрыманне гэтай гісторыі. Але вось, і гэта вельмі цяжкае пытанне, якім займаюцца ўжо шмат тысяч год розныя людзі, якія веруць, што там голас Бога ёсць, як знайсці голас Бога вось сярод усіх гэтых сэнсаў і слаёў. Вось. І адназначнага адказу тут ні ў кого няма. Что ж ты, Святый Дух, оплатнил одну, а не двух.